Вітаю, з вами Эжен, і сёння мы будзем пераціраць звычайныя думкі. Назіранне можа прынесці не меншае задавальненне, чым актыўны ўдзел. Шмат з нас ведаюць, як гэта прыемна пасядзець вечарам за трансляцыяй улюбёнай каманды. Мы па сутнасці не выходзім за межы свайго камфорту, але ж якія прыемныя эмоцыі пры гэтым атрымліваем. І нам здаецца, што вось яно, шчасце. Але гутарка сёння не пра тое, за чым можна назіраць у пэўны час. Да прыкладу, з 9:45 до 12 гадзін ночы. А пра тое, да чаго мы прызвычаіліся настолькі, што мозг не ўспрымае гэта, як штосьці важнае, і проста фільтруе. Такіх рэчаў немала, але зараз я спынюся на адной з іх. Прырода. Ці то горад, ці то вёска. Не варта, дзе вы. Наўкола прырода, такая, якая ёсць. І калі кажуць, ой, якая там прырода ў горадзе? 3 дрэвы, і тыя пасохлыя. Ні звяроў табе, ні птушак. І ведаеце, я пагаджаюся. Бо ці варта спрачацца са сляпым, калі той сцвярджае, што наўкола толькі чорны экран. Наша жыццё настолькі дынамічнае і так хітра пабудавана, што часта мы, не ўсе з нас, але большасць, не разумеем, за якімі арыенцірамі мы рухаемся. І ў такім выпадку мы лёгка спампоўваем новую версію аперацыйнай сістэмы, бо наш тэлефон не будзе здольны працаваць з праграмай, якая нам ніколі не спатрэбіцца. І набываем па акцыі такія цудоўныя рэчы, бо заўтра ж акцыі не будзе, і вядома, што без акцыі мы прайшлі проста міма. Калі мы не зробім наш выбар, то абавязкова яго зробяць за нас. Але мы будзем лічыць, што наадварот. Не ўсе ведаюць, для чаго трэба абавязкова стаць паспяховым у фінансавым плане, але ўсе імкнуцца. Таксама, як і атрымаць вышэйшую адукацыю. Ну, атрымаем мы адукацыю. Ну, станем мы мільярдэрамі. А што далей? Што мы будзем рабіць з гэтым усім? Бо калі на пачатку не ведаць навошта, то па сутнасці проста губляем свой час. Таму давайце больш думаць, тым больш думаць самі, што і ў якім памеры нам патрэбна. Сапраўды патрэбна. Дык давайце ўсё ж такі вернемся к прыродзе. Там, дзе мы ёсць, там ёсць і яна. Наогул назіранне за любой прыродай натхняе, прынамсі мяне. Дае падставу лічыць, што самае надзейнае з таго, што ёсць, не патрабуе нічога. І самае цікавае, што яно заўсёды побач. Нават калі нам здаецца, што наўкола той самы чорны экран. А гэтае надзейнае было побач і раней. Проста мы імкнуліся да чагосьці больш свеженькага, моднага, сучаснага, скажам так. Але па сутнасці гэта не тое, што дрэнна. Проста, паўтараюся, заўсёды важна разумець, што і з якой мэтай мы робім, з якой мэтай імкнемся да таго ці іншага. А калі ж вы насамрэч упэўнены, што вам для шчасця не хапае адукацыі, працы, машыны, ці то адпачынку на выспе, імкніцеся да гэтага. Аднак, калі вы адчуеце, што памыліліся, маўляў, гэта быў не ваш выбар, ці то неправільны выбар, то не нейце, бо гэта так раздражняе. Калі вам проста цяжка, і вы не ведаеце, куды далей, калі ласка, не думайце аб тым, куды б збегчы. Назірайце за прыродай, за сваёй прыродай. Гэта бясплатная спрадвечная крыніца натхнення і супакою. Напэўна, толькі адной прыродзе ад нас нічога не патрэбна. Зразумела, што у кожнага з нас свая крыніца. Аднак мы шукаем ўсё ж такі аднаго і таго ж гармоніі. Так пабудавана наша жыццё. Шукаць сваё. Шукаць там, дзе нам добра. Шукаць тое, што не будзе нас злаваць і наводзіць на сумныя думкі. Але я раю вам звярнуць увагу на тое, што вы ўжо маеце. Удачы ў пошуках. Калі вы хочаце пераціраць звычайныя думкі, то падпісвайцеся на мой канал. Спадабалася відэа? Стаўце дзякуй. І, канешне, задавайце свае пытанні ў каментарах. Мяне завуць Эжен, убачымся. І яшчэ адзін дзякуй. Я пагаджаюся, бо ці можна спрачацца?